быццам для мяне створаны. Паглядзі, ні больше, ні меншай. Ай! І паглядзі, што круг якраз для мяне. Ды яшчэ, колеру майго любімага. Калі гэта ты чырвоны колер полюбіла. Глядзі, тут і машынка намалявана. Ён для хлопчыкаў. Так што я заўтра з раніцы з'ем на рэчку і адпраўлюся. Стой! Тады давай па чарзе плаваць. Трошкі ты ў ім паплаваеш, потым мне перадаш, а потым зноў памяняемся. О, прыйдзецца доўга чакаць, пакуль ты ў вадзе плюхацца будзеш. А я вельмі хутка плаваю. А калі яшчэ і з круга. Яна, будь здорова. Дзякуй, толькі гэта не я. Як? Не ты? А хто тады? А хто тваім голасам апчхі гаварыў? Не ведаю. А гэта не ты, Топа? Ой! Зноў, Яна, ты чула? Ну, вядома, чула. Хто тут? Да гэта я, ваша феечка. Добрый вечар. Яначка, а ты дзе-небудзь бачыш фею? Не, у пакоі яе няма. Але здаецца, што яна недзе зусім блізка. Феечка, вы дзе? Зноў чарадзейства якое-небудзь правяраеце? Не, я тут. Мяне зусім не бачна. Не, чуем мы вас цудоўна, але не бачым. О, а можа у дзядулі дабрадзея акуляры папрасіць? Спрабаваць з імі феечку разгледзець. Не, акуляры не дапамогуць. Феечка, вы плачаце? Так. Ды што ж гэта адбываецца? Чаму наша феечка плача? І дзе яна сама? Яночка, пачакай. Ты адчуваеш? Калёным пахне. Недзе агонь? Феечка гарыць! Аёечкі! Гэта, напэўна, ад мяне так пахне. Я на сонейку падгарэла. Перазагаралі? Так, надвор'е было цудоўным. Я ўвесь дзень на сонейку была і нават не заўважыла, што ў мяне сонечныя апёкі з'явіліся. Ой, бедненькая феечка! Покажите хутчэй свае апёкі. Да іх трэба халоднага прыкласці. Зараз я што-небудзь з халадзільніка прынясу. На жаль, вы іх не ўбачыце. Усе ад сонейка чырванеюць, ці на тварыках вяснушкі з'яўляюцца, а чароўныя феечкі становяцца нябачнымі. Ой, феечка, а доўга вы нябачны цяпер будзеце? Не ведаю. Вельмі я нагрэлася на сонейку. Яна, хопіць чапляцца да феі з пытаннямі. Трэба нашу чараўніцу ратаваць. А як? Ну давай цьмуць на яе, што ёсць моцы. Давай! І... Ой, я зараз пад столь палячу, бо вы ураган зробіце. Ой, Яночка, перастаем цьмуць. Дзякуй, сябры мае, я апусцілася на падлогу. Яна, ты бачыла? Феечка трошки астудзілася. Я заўважыла, яе сукенка паказалася. Яна, я ведаю, што рабіць. Трэба на фею вадой пырскаць. Правильно! Я заўсёды раблю такі душ для сваіх кветак, асабліва калі спякота. Вось, давай уявім, што наша фея кветка. Давай! Ой, не казачыце. Ой, спыніце гэты дождж. Ой, феечка, гэта вы! У нас атрымалася! Феечка, куды вы? Топа, мы ўсё правильно робім. Трэба яшчэ трошкі феечку астудзіць. Ага, а давай яе веером обмахваць. Цягні! Тягну, вось. І... Трымайце. Феечка і веер з
сабой заўсёды насіце. Дякую, мои дороженькие, вы мне так допомогли. І яшчэ, феечка, вось, возьмите, калі ласка, гэты капялюшык і без яго на Сонейку не паказвайцеся. І лепш без нас на вуліцу не выходзьце. А мы з Янай будзем нагадваць, калі з вуліцы трэба вяртацца. Вось. Дякую, дякую, сябры мои. Теперь я буду памятать, что Сонікам трэба быць вельмі асцярожным. А то і вушкі і носа пячэш і не заўважыш. Вы, феечка, адпачывайце зараз, а мы вам мультик покажем. Давайте глядеть. А зараз надышоў час мыць тварыкі і чысціць зубкі. І феечкам таксама. Добра, добра. А потым адразу ў ложак. Цікавыя сны глядзець. А якія вы сёння жадаеце? Ой, самыя зорныя. І самыя казачныя. Абяцаю, што менавіта такія сёння начарую. Добрай ночы, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.